Шановні колеги, вітаю вас у клубі «Проза» ва Вроцлаве і ўсіх, хто глядзіць зараз нашу трансляцыю. Мы па-ранейшаму у межах цыклу лекцый «Доўгая дарога дадому». Мы з вами гутарым, разважаем пра беларускіх класікаў і сучаснікаў, пра пісьменніц і пісьменнікаў, якія найбольш актуальныя сёння, найбольш адпавядаюць нашаму светаадчуванню, якія пісалі і пішуць пра нас. Такім інтуітыўным адчуваннем мы звычайна кіруемся, калі выбіраем любімых аўтараў. Сёння пагаворым пра Ларысу Геніюш, выдатную паэтку і выбітную беларускую дысідэнтку. Калі мы гаворым пра Геніюш, мы ўжываем доўгі шэраг сінонімаў. Няскораная, нязломная і гэтак далей. Так кожнае з гэтых словаў пасуе. Часам ёсць такі прыкры стэрэатып. Беларускія літаратары з савецкага часу збольшага асобы канфармісцкія, збольшага згодныя, здатныя на стратэгічныя саступкі ўладзе дзеля таго ці гэтага. Не вельмі здатныя і здольныя пісаць у шуфляду, гатовыя публікавацца любой цэной, ідучы на цэнзурныя і самацэнзурныя праўкі. Мабыць, гэта ўсё праўда, гэта датычыць і некаторых герояў нашых папярэдніх спатканняў, але як бы ёсць на пытанне, ці былі ў Беларусі дысідэнты, ёсць сённяшні спойлер, так і гэта Ларыса Геніюш. Чыё як бы жыццё, чыя біяграфія, чый лёс вельмі гарманізуе, вельмі сіметрычны і ейнай творчасці. Вобраз, які паўстае з яе тэкстаў, як найбольш адпавядае таму, што мы ведаем пра жыццё, пра біяграфію Ларысы Геніюш. Ларыса Геніюш жыла ў час катаклізмаў, у час выпрабаванняў, жыла ў розных кутках Еўропы. Вы ведаеце гэты геаграфічны дыяпазон. Паспела пабыць жыхаркай Прагі, напрыклад, дзесяцігоддзе і глядзела на Беларусь з гэтай перспектывы. Паспела 8,5 гадоў пабыць у савецкай гулагаўскай вязніцы і паглядзець на свет з гэтай перспектывы. Перажыла другую сусветную вайну, усе гэтыя 6 гадоў з перспектывы Прагі. Але з перспектывы выгнанніцы, якая нідзе не была сваёй у ніводнай краіне. Акрамя сімвалічнай, але найбліжэйшай, як бы найраднейшай датычнасці да Беларусі, з якой шмат гадоў была на балючай адлегласці, на дыстанцыі. Ларыса Геніюш нарадзілася яшчэ да Першай сусветнай. У 1910-м нарадзілася на Гарадзеншчыне, так? Ці лакалізуючы на Ваўкавышчыне, у фальварку Жлобаўцы, у заможнай, працалюбівай, шматлікай праваслаўнай сям'і. У Ларысы Геніюш было шмат братоў і шмат сестёр, якіх яна любіла.
Ларыса Геніюш нарадзілася і выхоўвалася нарадзілася яшчэ за расійскай імперіі, выхоўвалася, фармавалася ў другой Рэчы Паспалітай. Мы з нашай перспектывы, как говорим, заходняя Беларусь. Сімвалічна, што заўтра афіцыйная частка Беларусі будзе адзначаць дзень нацыянальнага адзінства як афіцыёзнае свята. Для кагосьці будзе нагода прыгадаць гэтую дату як балючую дату, як савецкую акупацыю заходняй Беларусі. Для Ларысы Геніюш 17 верасня 39-го, безумоўна, трагічная дата. Нічога добрага яна не прынесла ў ейнае жыццё. Савецкія камісары раскулачылі ейную сям'ю. Яе бацька быў забіты ў гарадзенскай турме. Яе маці будзе выслана ў Казахстан, як і большая частка ейнай сям'і. Яна памрэ там, не вернецца дадому ў 45-м годзе. Разам з тым Ларыса Геніюш абсалютна не пачувалася гаспадыняй на сваёй зямлі ў перадваеннай Польшчы. І ейныя мемуары, ейныя ўспаміны вельмі калючыя і балючыя. Зрэшты, давайте, калі мы ўжо пра 39-й, я пачну з геніюшаўскага верша 39-го года. Ён ранні для яе, але яна пачала пісаць позна і ўваходзіць у творчасць, можна сказаць, у стане творчай сталасці. Чалавекам, якому ёсць што сказаць і які ведае, як гэта зрабіць. Тое, што вы будзеце чуць у польскай версіі, належыць перу двух выбітных перакладчыкаў. Вершы я буду цытаваць. Мой калега Юрась Ліхтарович будзе цытаваць у перакладах Адама Паморскага, а ўспаміны у перакладах Чэслава Сэнюха. Млын. Меля млын высокі на сваім веку, меля нашу долю, меля на муку, засыпаюць у жорны жыта Беларусь, перамелюць з горам, з болем ператруць, млынары чужыя, варажосць наўкруг, адсяваюць сіты беларускі дух, меле млын высокі удзень і ўначы, некаму прыйдзецца горкі хлеб пячы. 39-й год. Чысцей за ўсё я сёння буду цытаваць, вам, спадзяюся, будзе больш цытат, чым маіх словаў, бо гэта вельмі важны дакумент нашай культуры і самой эпохі, успаміны Ларысы Геніюш, якія апошнім часам выдаюцца пад назваю «Птушкі без гнёздаў». Магчыма, камусьці гэты тэкст вядомы пад назваю «Споведь». Пасля другой сусветнай, пасля трагічных 8,5 гадоў высылкі, Ларыса Геніюш вернецца на радзіму свайго мужа, Янкі Геніюша, у Зэльву, і з 52
96-го года да канца жыцця, да 83-го правядзе ў Зэльве. З парай выключэнняў яе не выпусцяць нікуды за мяжу. Жыццё сталае дзесяцігоддзя свайго жыцця яна правядзе пад шчыльным калпаком савецкіх спецслужбаў, што не перашкодзіла ёй напісаць вельмі шчырыя, вельмі балючыя мемуары. Мемуары, якія, рызыкуючы свабодай, вывез з Зэльвы археолог, сябра Ларысы Геніюш Міхась Чарняўскі, а ўжо ў часе перабудовы і галоснасці ў 90-м годзе у тоўстым часопісе, гэта быў росквіт тоўстых часопісаў, яны былі апублікаваныя пад назваю, якую аўтарка ім не давала. Як правільна называць мемуары Геніюш? Часопісная публікацыя, а потым у кнізе называецца «Споведь». З іншага боку даследчыкі пярэчаць, што Ларысе Геніюш не спадабалася б. А вы разумееце, што публікацыя пасмяротная, Ларысе Геніюш не спадабалася б такая назва найперш як шчырай верніцы. Яна звыкла спавядацца ў адпаведным месцы і ў адпаведным фармаце. Калі казаць пра мемуары, ёй не было у чым спавядацца перад сваімі чытачамі і чытачкамі. Гэта пра іншае. З іншага боку, назву «Птушкі без гнёздаў» прыдумала таксама не Ларыса Геніюш. Чэслаў Сэнюх надрукаваў яе мемуары пад такой назвай «Птакі без гнязд». І, ў прынцыпе, недаўна адбылося перавыданне. Калі ў вас няма такіх кніжак, я вельмі вам іх раю. Польскае выданне выглядае гэтаксама з такой самай вокладкай, як і беларускае, і тое, і другое выйшла ў Беластоку. Камунікат, фонд «Камунікат» і Цэнтр беларускай культуры ў Беластоку гэта выдалі, але не з аўтарскай назвай. Па-чэску, бо жыццё Геніюш звязанае непарыўна з Чэхіяй, таксама яны існуюць і называюцца «Пані Доктарава». Трэцяя ўжо назва. Пытанне на засыпку, якая назва правільная, як гэта называла сама аўтарка. А правільная чацвёртая, сама Геніюш называла гэта «Успаміны». Вот так, можа быць, і выпадае гэтую кнігу называць, хоць кожная версія вельмі і вельмі цікавая. Вось жа атмасфера юнацтва. Ларыса Геніюш прыгожая і стылёвая. Усе, хто дачыняецца з ёю, трапляюць пад ейнае абаянне. У юнай Ларысы вялікая колькасць заліцальнікаў і жаніхоў. То з'яўляюцца нейкія артыстычныя паўінтэлігенты, залежныя ад расійскай культуры, здольныя гадзінамі дэкламаваць Лермонтова, скажам. То з'яўляюцца яна з праваслаўнай сям'і, розныя семінарысткі, і ёй цалкам мог бы свяціць лёс гэткай матушкі пры бацюшцы. Я працытую, як яна сама гэта згадвае.
Падсведама і я думала аб мужу нейкім, але ён мусіў быць беларус. Такіх не было, толькі сяляне, але ўсё роўна мой муж будзе беларус. А сватоў было шмат, даходзіла да трагедыяў, часам да смеху. Мы былі праваслаўныя, вось і сваты ад маладых святароў пачыналіся. Што ж, купі сабе часты грабеньчык, бараду ж будзеш часаць свайму мужу. Смяяліся сёстры, і я разам з імі. Часам людзі мяне ледзь толькі бачылі, а ўжо прасілі мае рукі. Гэта было дзіўна, несамавіта, мама іх усіх не любіла. А яе прыяцелька, пані Едвіга Зеленкевічиха, гаварыла: «Няма кавалера для паны Ларысы, толькі Пілсудскі». Такі вось жарт, я часам буду жартамі спрабаваць разбавіць трагічны аповед пра жыццё Геніюш. Ці выйшла б Геніюш за Пілсудскага, я не ўпэўнены, бо лёс Пілсудскага таксама мог бы скласціся інакш, пры пэўных раскладах ён мог бы быць беларусам, але, як вы разумееце, не свяціла. Затое з'явіўся на даляглядзе Янка, ці як яго называюць паважліва, Іван Петрович Геніюш, чалавек, з якім яна непарыўна звязаная. Ён на той момант быў амаль выпускніком Празскага Карлавага універсітэта. Вось неўзабаве ён атрымае дыплом медыка. Ён быў з тых шматлікіх беларусаў, якіх падтрымала ініцыятыва Масарыка, з тых беларускіх студэнтаў, якія атрымалі ў Чэхіі вышэйшую адукацыю. І так ён быў сведамым, як паставіла б націск Ларыса Геніюш, беларусам. Тыя, хто абаіх ведае, потым кажуць, што сёння Геніюш, якая ўспрымаецца як сумленне беларускай нацыі, у юнацтве шмат абавязана была фармаваннем свайго светапогляду, сваіх нейкіх найважнейшых каардынатаў, менавіта ўплыву Янкі Геніюша, які быў інтэлектуалам і які быў беларусам. І адно і другое вельмі блізка і гарманічна ў ім суіснавала. А за што ж як бы магло дастацца Пілсудскаму? Безумоўна, за тое, што Геніюш не пачувалася камфортна як беларуска. Міжваенная Польшча з аднаго боку давала перспектывы дабрабыту тым, хто умеў і любіў працаваць, з іншых тут як бы нейкая паралель з сённяшняй, не з сённяшняй, а умоўна кажучы, часам замежныя наіўныя журналісты ў Беларусі перад 20-м годам пыталіся, што вы, уласна кажучы, хочаце, у вас усё хораша. Менск выглядае вельмі сучасным горадам, ёсць сякі такі дабрабыт, беларусы усмешлівыя, модна апранаюцца і гэтак далей. Так, адказваю я там, альбо мае калегі, пакуль мы не датыкаемся больш тонкіх сфер. Сферы свабоды слова, сферы права вызначаць чалавекам сабе свой нацыянальны і гэтак далей інтэлектуальны лёс. Атмасферы свабоды Геніюш не адчувала і ў міжваеннай Польшчы. Зараз працытую вам кавалачак балючага ўспаміну. Сторонка 18 у польскім выданні. Важна было тое, што ў Зэльве пачаліся вялікія арышты. На 1 мая ў школах, здаецца, у Коннай, дзеці замалявалі сажай партрэты Пілсудскага.
і напісалі на дошках, што хочуць беларускай школы. Недзе зноў раскрылі камуністычныя ячэйкі. Днём бралі дарослых, а ранічкай вялі пастушкоў непаслушных, пакуль людзі яшчэ не паўставалі. Кажуць, што ўсіх моцна білі. Калі аднаго з іх выклікалі на чарговы допыт, ён папрасіў ножыка, каб крыху пад'есці з перадачы, якую яму прынеслі. Ён схапіў ножык, які падаў яму канваір, і на вачох сябе ім зарэзаў, устраміўшы яго ў горла. Сканаў хутка, і ўсе моцна аб гэтым загаварылі. Казалі, што абураліся нават палякі падчас ускрыцця, бо ўсё цела ў гэтага хлапца было падбіванае да касцей. Мяне гэта вельмі моцна усхвалявала. Было гэтак крыўдна за свой народ. І крышачку ніжэй, даслоўна, абзацам ніжэй, яе як бы запрашаюць паглядзець на гэта ўсё. У склепе паліцыі тае дэфензівы на тапчане ляжаў забіты. Быў невялікага росту, васпаваты, у новым тканым гарнітуры. Вокал сядзелі жанчыны, збялелыя нейкія ад гора, сплаканыя. Хвіліна, і я на каленях. Малюся горача, як ніколі. Устаю і кажу, у мяне будзе сын, і я так яго выхаваю, што ён разам са мною будзе змагацца супраць акупантаў, каб нашыя людзі не рэзалі сябе ад чужога здзеку. Такая пафасная сцэна, але, як вы разумееце, у жыцці геніюш, як і ў жыцці Беларусі, усё самае трагічнае толькі пачынаецца. У 35-м годзе Ларыса і Янка Геніюш пабраліся шлюбам. Янку з вялікімі складанасцямі выпусцілі у Прагу. Як потым з складанасцю выязджала да мужа і Геніюш з маленькім хлопчыкам, з сынам, з Юркам Геніюшам у 37-м годзе. Польская чыноўніца выдала ёй даслоўна наступнае: калі вы сяляне, то і арыце зямлю, чаго вам трэба. Вунь захацелі сабе інтэлектуалізму, захацелі сабе вышэйшай адукацыі. Першыя гады Прагі Геніюш будзе згадваць як штосьці найпрыгажэйшае. Гэта так ці інакш адзін з найпрыгажэйшых у Еўропе гарадоў. Яна бачыць іншы лад, іншы рытм жыцця, жыве ў вялікім доме, навокал ездзяць трамваі. Яна дачыняецца з найкультурнейшымі, найінтэлектуальнейшымі людзьмі свайго часу, калі казаць пра беларусаў і не толькі пра іх. У Ларысы Геніюш складаюцца цёплыя адносіны з прэзідэнтам БНР, Беларускай Народнай Рэспублікі, Васілём Захаркам, якога яна называе дзядзькам Васілём, ці проста дзядзькам. У іх цёплыя, прыязныя, даверлівыя вельмі адносіны. І, у прынцыпе, ён адзін з найпазітыўнейшых герояў ейных успамінаў, і я, відаць, дам яму тут слова на некалькі сказаў, бо ён развязвае дастаткова складанае для беларусаў пытанне.
калі жорсткі час не дае нам выбару, пазбаўляе нас цалкам дзяржаўнай суб'ектнасці. З кім быць? Частка беларусаў поверылі ў ідэю савецкай Беларусі, і шмат хто заплаціў жыццём і свабодай у 30-х за гэта падчас сталінскіх рэпрэсій. Частка беларусаў у эміграцыі удзельнічала ў розных калабаранцкіх антысавецкіх праектах, абы з кім, але супраць саветаў, супраць Сталіна. Вельмі мудра адказвае на гэта Васіль Захарка, і я яго думаю, што Ларыса Геніюш падпісалася б пад гэтым. 52-я старонка мемуараў у польскім перакладзе. Дзядзька быў дэмакрат, і аператыўная, мудрая BBC толькі яго і трымала на духу. Ён вельмі баяўся, каб якія самазваныя фюрэры не паявіліся ў нас і не павялі дрэнна палітыкі. Ён пазнаў немцаў і сказаў мне так: «Няма ў нас выбару альбо-альбо. Калі выйграюць немцы, дык вынішчаць усіх нас. Калі выйграюць саветы, дык вынішчаць інтэлігенцыю і асімілююць народ. Але гэта лепей, чым смерць усяго народу. Трэцяга выхаду няма». Вось жа сітуацыя паміж молатам і кавадлом. Сённяшняя Ларыса Геніюш, не трэба вам тлумачыць, да сёння ўспрымаецца афіцыйным рэжымам як персанальны вораг. Ларысу Геніюш не рэабілітавалі, беспрэцэдэнтны такі выпадак для рэпрэсаванай літаратаркі ў 56-м годзе. Пасля смерці Сталіна, пасля хрушчоўскага знакамітага з'езду, калі шмат каго афіцыйна рэабілітавалі, тым ліку часам пасмяротна, але афіцыйна рэабілітавалі, ні Ларыса, ні Янка Геніюш рэабілітаванымі не былі. Ім проста перагледзелі іх тэрмін зняволення. У 49-м іх асудзілі на бясконцыя доўгія 25 гадоў, паўстагоддзя на сям'ю, сумна жартавала Геніюш. У 56-м гэтыя 25 гадоў былі замененыя на рэальна адседжаныя, але ніхто не пакаяўся і ніхто не сказаў прабачце. Для уладаў, любых афіцыйных беларускіх уладаў, што тадышніх, што сённяшніх, Геніюш 8,5 гадоў у зняволенне правяла справедліва. Сярод таго, што ёй інкрымінавалі здраду радзіме. Праўда, вельмі знаёма сённяшнім беларусам гучыць. Якой радзіме, хочацца запытацца? Ларыса Геніюш ніколі не была грамадзянкай савецкай Беларусі. Яна з'ехала ў Прагу. Можна спрачацца, было гэта эміграцыі, не было гэтай эміграцыі. Я часам думаю, што яна ў 37-м годзе пачувалася рэлаканткай з некамфортнай краіны з нацыянальным прыгнётам. Але ў 39-м, магчыма, пачувалася ўжо эмігранткай, ведаючы, што
у гэтую краіну, у савецкую Беларусь, якая знішчыла частку ейнай сям'і, забіла фактычна ейных бацькоў, яна добравольна не вернецца. З іншага боку, прыгожая культурная еўрапейская Чэхія трапляе пад нямецкі прыгнёт і устае пытанне суіснавання з немцамі. Савецкія ўлады, спецслужбы, ідэолагі вельмі любяць кідацца гэтымі калабаранцкімі абвінавачаннямі. Ларыса Геніюш друкавалася ў газеце, якая называлася «Раніца» і выдавалася ў Берліне. У гэтай газеце з'яўляліся нейкія афіцыозныя нямецкія зводкі. Але ў сферы культуры гэта была беларуская газета, дзе беларусы для беларусаў пісалі і рабілі, што хочуць. Не было іншага, лепшага органа друку, скажем так. Думаю, што Ларыса Геніюш, узважваўшы таксама слова аўтарытэтнага для яе Захаркі, выбірала для сябе меншае зло. Што і як яна друкавала? Тридцать сёмая старонка, але не адразу, а бліжэй да канца абзаца. Часам на каленях вымольвала я у Бога такія словы і мыслі, якія падтрымалі ў неволі братоў маіх, не дазволілі б ім забыцца пра сем'і і сёлы, каб рабілі іх упэўненымі ў сваіх чалавечых вартасцях, давалі абразкі ім з нашай гісторыі. Многа вершаў маіх паляцела ў рэдактарскі кош. Шмат не прапусціла цэнзура, але я іх усе пісала маім братам і часам аж плакала. Четыреста 416-я сторонка з антології. Давайте прочитаю вам з вершаў, надрукаваных у «Раніцы». Наш сцяг. Не слава краю, уздым магутны, над не шумелі мне сцягі. Заместа іх звенелі путы і цёмнай ноччу ланцугі. Заместа водгулля пагоні яшчэ і сягоння, як крумкач, у набалелым сэрцы звоне жанчыны беларускай плач. Дзявочы твар, бляды ад жалю, дзяцей спалоханы пагляд і кроў братоў, што бунтавалі. Я толькі гэткі знаю сцяг, за жар душы, што набалела, за сэрца зораны вагонь. Я, Божа, чуць хоць раз хацела б шум сцягу вольнага свайго, калі крывіцкая зямліца мне сэрца гордае саўе, а вольны ветер расшуміцца, на развітанне запяе, няхай разгорне свае крыллі, як стораж вечнага жыцця. Хай зашуміць, хоць на магіле мне бел, чырвона, белы сцяг. 1942 год. Ёсць пра Ларысу Геніюш яшчэ адзін стэрэатып, які мне хацелася б вельмі развеяць.
Маўляў, Ларыса Геніюш вельмі сімпатычная, незломная асоба, дысідэнтка, але ейныя вершы маглі быць лепшымі, мацнейшымі, дасканалейшымі. От зараз прачытаю вам штосьці эстэцкае, проста каб показать, что Ларыса Геніюш могла и умела у поэзии все. И была моцнай, досканалай, тонкой, рафінаванай паэткай. Толькі што жыццёвыя выклікі часцей прымушалі пісаць пра тое самае-самае, што балюча аж звінела ў паветры і што ад яе чакалі пакаленні яе чытачоў. Вершы, якія напісала ў раніцы, я напісала для ваенна-палонных, для выгнанцаў, для уцекачоў. Пісала з думкаю і вымольвала ў Бога правільных, так бы мовіць, словаў, якія б дзейнічалі як падтрымка, як тэрапія. Тое самае, забегаючы наперад, адбудзецца, магчыма, у вяршыні яе творчасці, у лагерных вершах, якія будуць адресаваныя найперш зэкам. Але вось якой магла б быць Ларыса Геніюш мірнага часу. Паслухайце, як гэта вытанчана, рафінавана, па-імпрэсіяністску, 417 старонка. Сумна сягоння на плечы вецця накінуў ветер хустку сутоння. Месяц не свеціць, згубіўся недзе у цёмна-блакітнага неба прадоння. Пагаслі вокны, у потемку зрэбным стаяць натруджаныя сялібы. Выплюснуў ветер з прадоння неба на грудзі хмараў. Месяц, як рыбу. По-моему, здорова, вельмі вобразна і віртуозна зроблена. Але вернемся у непросты час з моманту Другой сусветнай, якая набыла фазу, якую мы у школе ведаем як Великая Айчынная. Геніюш адчувае прэсінг Менску, а магчыма і Масквы. Адчувае вялікую зацікаўленасць сваёй персонай, за ёй сочаць, за ёй назіраюць, з ёй працуюць у мэтах нейкім чынам выцягнуць яе ў Беларусь. Ёй спрабуюць маніпуляваць. Трэба ўсведамляць атмасферу, у якой Геніюш пісала свае мемуары. А чэрпаць мы можам гэтую інфармацыю з ейных мемуараў. Яна не верыла амаль нікому. Яна столькі разоў расчароўвалася ў здрадніках і стукачах, якіх лічыла сваімі сябрамі і знаёмымі, што, магчыма, адчувала манію пераследу, і гэтая атмасфера ёсць у ейных мемуарах. Але вы ведаеце, ёсць у Беларусі сумны жарт. Калі у цябе параноя, з гэтага не вынікае, што за табою сапраўды не сочаць. Так? Усё гэта так у выпадку Геніюш. Яна то піша пра дзіўных людзей, якія пачынаюць угаворваць яе вярнуцца ў савецкую Беларусь.
я крышачку забегаю наперад, то людзі в форме у 45-м пачынаюць прыходзіць да яе і агітаваць вярнуцца, казаць, як хораша, як цудоўна жывуць беларускія афіцыйныя літаратары, колькі атрымлівае, скажем, ідэалагічны правільны літаратар Алесь Кучер. Хочаце такога лёсу, Ларыса Антоновна, прыязджайце ў савецкую Беларусь. На што Геніуш прыгадвае лёс сваёй сям'і, рэпрэсіі 37-га і кажа, што ніколі гэтага дабравольна не зробіць. Сярод сумнеўных людзей, якім яна не давярае, фігуруе нехта Ермаченко, персонаж пад прозвішчам Ермаченко, які, магчыма, быў нямецкім агентам, а магчыма, нямецкім і савецкім агентам адначасова. І вось, як бы, адзін з галоўных зубоў, які вырас у савецкіх спецслужбаў на Геніуш, гісторыя з фальсіфікацыяй яе удзелу у тэлеграме Гітлеру. Што было рэальна? Ларыса Геніуш удзельнічала ў такой арганізацыі, як беларуская самапомач, назва як бы гаворачая. Ларыса Геніуш была скарбніцай гэтай арганізацыі, груба кажучы, збірала сяброўскія складкі. Але вось аднойчы на паседжанне гэтай самапомачы вельмі актыўны Ермаченко прабіваў ідэю гэтай калектыўнай вітальнай тэлеграмы фюрэру. Тэлеграма, якую ніхто з прысутных беларусаў не падпісаў. Усе адмовіліся падпісвацца пад гэтым вітаннем. Потым, пасля арышту і дэпартацыі ў савецкую Беларусь, следчыя будуць паказваць ёй дакумент, дзе акуратненька пад капірку кімсьці іншым былі выведзеныя подпісы ўсіх прысутных. Быў нават выведзены подпіс чалавека, які ўжо ніяк не мог вітаць Адольфа Гітлера, бо гэта было прозвішча еўрэя Вольфсана, які проста пад чужым іменем хаваўся ад халакосту сярод дзеячаў беларускай самапомачы. Якімі белымі ніткамі, якой подлай мусіць быць гэта сістэма, абураецца ў сваіх мемуарах, ужо не буду цытаваць Ларысы Геніуш. Яшчэ што цікавіла савецкія спецслужбы, безумоўна, гэта ейная роля ў документах, у архіве БНР, паміраючы Васіль Захарка, як бы робіць Ларысу Геніуш, можна сказаць, сваёй спадкаеміцай. Ён гаворыць, што вельмі рады быў бы бачыць яе прэзідэнткай БНР, але шкада, тут як бы глыбокі ўздых нашых феміністак і феміністаў, але вельмі шкада, што гэтым не можа быць жанчына. Прашло некалькі дзесяцігоддзяў, справядлівасць узяла сваё, і сёння івонцы з Сурвілі ніхто не перашкаджае, будучы жанчынаю, быць прэзідэнткаю Беларускай Народнай Рэспублікі. Тады Ларыса Геніуш сама раіць Міколу Абрамчыка, якому давярае, а сама займае пасаду, якая сімвалічна супадае з сталінскай пасадай. Яна генеральная сакратарка БНР, то бок чалавек, які апекуецца паперамі, архівам. І потым гэтыя архівы будуць прагнуць вырваць з яе спецслужбы.
калі добра, зусім у цейтноце тэзісна, хоць спадзяюся, шмат хто з вас гэта ведае. У 45-м савецкія танкі ўваходзяць у Прагу, але сям'і Геніуш яшчэ тэарэтычна ўдаецца перасядзець у сваёй кватэры і не быць арыштаванымі. Хоць некалькі дзён кватэра абложаная, пад вакном Геніушаў нават расцягваюць брызент на выпадак, калі ім захочацца выскачыць з вакна. Але адносна дэмакратычны рэжым у Чэхіі сканчаецца, прыходзіць лаяльны саветам у 48-м годзе. І новая Чэхаславаччына, зламаўшы ўсе прынцыпы як бы міжнароднага права, выдае Ларысу і Янку Геніушаў сталінскаму СССР. Сумная іронія ў тым, што Геніушы адчувалі трывожную атмасферу і спрабавалі ўратавацца ад гэтых савецкіх лапаў. Яны дабіваліся чэшскага грамадзянства, спадзяючыся, што яно іх уратуе. І яны атрымліваюць у 47-м годзе чэшскае грамадзянства, якога праз год іх чэхі ж, але ўжо лаяльныя, паслушныя Сталіну, пазбаўляюць. І толькі праз гады, давайте адразу працытую вам апошнюю старонку гэтага выдання мемуараў. 19 снежня 2024 года беларуская дыаспара таксама прыклала руку лабіруючы гэтую ідэю. 19 снежня 2024 года чэшскія ўлады прынялі рашэнне пра аднаўленне чэшскага грамадзянства Ларысе і Янку Геніушам. У дакуменце гаворыцца, што яны ніколі не страцілі гэтага грамадзянства і што іх выдача савецкім уладам была незаконная. Тое, што адбываецца пасля арышту, іх арыштоўваюць у гарадку Вімперк на мяжы з Нямецчынай. Ларыса Геніуш некалькі разоў угаворвае свайго мужа уцячы, з'ехаць на захад, з'ехаць на бяспечную ад саветаў дыстанцыю. Янка Геніуш, яна потым будзе не раз прыгадваць яму горка, часам са смехам, часам тролячы, так бы мовіць, яго, а часам наўпрост дакараючы. Янка, як сацыяліст, палічыў гэта для сябе непрымальным. А яшчэ яму не падабалася сёе-тое ў амерыканскім ладзе жыцця. Янку Геніушу не падабаліся амерыканскія кансервы. Потым лёс склаўся так, што пра гэтыя кансервы яны згадвалі як пра манну небесную, як вы разумееце. Арыштоўваюць Геніушаў у Вімперку, этапуюць праз Вену і турму ў Вене, праз Львоў, турму у Львове. Там Геніуш і надалей на дзесяцігоддзя сябруе і блізка дачыняецца, трапляе на адну хвалю з украінскімі вязнямі.
Менавіта украінкам яна будзе найбольш давяраць, найбольш сімпатызаваць. Менавіта сярод украінак яна пабачыць найбольш ідэйных паплечніц, якія, як і яна, не ламаліся, не здраджвалі, заставаліся сабою. А вось ужо Менск, знакамітая сцэна, калі Геніуш трапляе на допыт да міністра дзяржбяспекі, другога пасля Берыі Лаўрэнція Цанавы, таксама сталінскага ката. Цытую з 169 старонкі. Геніальна, як Геніуш паставілася на чэкісцкіх допытах. Незломна, з гонарам, з пачуццём уласнай годнасці. Спачатку, праўда, ён пытаўся ў мяне, на якой мове са мною гаварыць. Ці па-расейску, ці выклікаць чэшскага перакладчыка. А я яму і кажу: так, як выяўляецеся міністрам беларускай дзяржавы, дык гаварэце па-беларуску. Ён ашалеў. Навокал я ўбачыў, стаяла многа мужчынаў, нейкія ваенныя, і яны ледзьве не смяяліся, калі ён казаў: вы дастатачна гаварыце па-рускі. Праўда, я сказала тады, што расейскую мову не валодаю дасканала. Ну і вось пачынаецца: аддай архіў БНР. Няма ў мяне яго, адказваю, і я не ведаю, где ён. Біць яе, дапрашивать день и ночь, верашчыць няшчасны Генацвале. А я, тень человека, выпрасталася і кажу яму: без волі Божай волос мне з головы не упадзе, и я не боюсь вас. Вы ее испортили, она себя держит как дама, верашчыць кат. Я кричу, что Бог со мною, и я не боюсь. Я пасля думала, скуль узялася сила. І гэтак далей. Разделы, звязаныя з гэтымі старонкамі, яна называе гіеннаю у сваіх мемуарах. Потым будзе лагер у Коме СССР. Але яшчэ адзін, відаць, апошні турэмны штрышок, які я працытую, 171 старонка. Апынуўшыся калі Геніуш апынулася ў савецкай Беларусі, нішто не траўмавала яе мацней, чым небеларускасць, амаль поўная суцэльная небеларускасць гэтай савецкай Беларусі, яе татальная русіфікаванасць, пачынаючы з турэмшчыкаў. Вось гэтая сцэна. Мне было халадно, і я папрасіла са сваіх рэчаў нейкую драбніцу. На гэта трэба было напісаць заяву ў канцылярыю вязніцы і даць яе праз кармушку. Мне далі папер, і я па-беларуску напісала, што мне трэба. Якое ж было маё здзіўленне, калі мне вярнулі заяву з зацімкай, што па-чэшску не разумеюць, і каб напісала па-расейску. Знача, беларускую мову палічылі ў Беларусі чэшскай. Ого, такога я не спадзявалася, нават ад бальшавікоў. О, моя Беларусь, застагнала я шчыра. Далей маглі быць шматлікія фрагменты лагерных здзекаў і праяваў мужнасці вязняў, але кожны з нас
падобныя старонкі можа сёння чытаць у іншых крыніцах. На жаль, гэтая гісторыя не скончаная і працягваецца проста цяпер, проста з сённяшнімі беларусамі. Затое я працытую вам, можа быць, высокі ўзор гэтай лагернай дысідэнцкай паэзіі. Геніуш. Паэзіі, за якую яе называлі ў лагеры мамаю, Геніуш прыдумала для канспірацыі замест Беларусі ўжываць слова «наша гаспадарка», а беларускіх вязняў называць братамі і сынамі і дочкамі. І так часта яна згадвала гэтых сыноў і дачок, што яе, канешне ж, празвалі мамай. А яе вершы празвалі глюкоза, бо яны дапамагалі, рэальна дапамагалі людзям выжыць, дзеліліся з імі энергіяй, матывацыяй. «413-я старонка гэтай цудоўнай, дарэчы, анталогіі «Не хвілюем чого пред моцом», найбольшы на сёння збор беларускай паэзіі ў добрых сучасных польскіх перакладах. Але верш, напісаны паміж 1950 і 56 у сталінскім гулагу. Крывёй напоўніліся поймы рэк, бурліць адчаем слёз людскіх разводдзя. Гляджу на свет, я лагернік, я зэк, засуджаны на мукаў чвэрць стагоддзя. Мяне драты, сабакі сцерагуць, дзікіх надзораў зграя нада мною, і лоб штодня мой на прыцэл бяруць, навучаныя забіваць канвоі. Мне ўсё ўзялі, разбурылі сям'ю, кіркой прабілі лёс мой чалавечы, ланцуг накінулі на шыю салаўю і між сабою падзялілі рэчы. Натоўп дзяўчат, жанчын яшчэ жывых, ідзем з ледзянелай тундры каляінай папраць снягі, мароз сцінае дых, мароз шукае песні салаўінай, канвой яе шукае і надзор. Я іду пургой, засеяная снегам, гляджу ваўком, усёй дзікасці ў дакор. Не, маю душу прашманаць ім нельга. На вуснах песня, мой апошні дых, цяплом з-пад сэрца, слова саграваю. Жывая я яшчэ сярод жывых у душы маёй. І Беларусь жывая. На прыканцы дадам, што доўгія гады у Зэльве зрабіліся, як бы далі падставу Ларысе Геніуш застацца з сабою, незломную, хто толькі не спрабаваў зрабіць яе савецкай грамадзянкай. Гордая Ларыса Геніуш так і не прыняла савецкага грамадзянства, так і не пагадзілася на савецкі пашпарт, хоць прасілі, трэба сказаць, добра. Прасіў Максім Танк, яе сябра, равеснік і паплечнік яшчэ з часоў заходняй Беларусі, чалавек, якога яна безмежна паважала, вельмі кранальна пісала яму лісты. Максім Танк, які ужыў усіх сваіх уплываў, каб дысідэнтка з падкаўпаком КДБ магла друкавацца ў савецкай Беларусі. Штосьці абсалютна парадаксальнае.
выходзіць кніга, якую на грамадскіх пачатках яшчэ адзін вялікі адданы фан Ларысы Геніуш, малады Уладзімір Караткевіч, адрэдагаваў, прыязджаў да яе ў Зэльву і пражыў там у яе месяц, працуючы як рэдактар з ёю над ейнаю кнігаю. Потым з'явяцца яшчэ 3, адна дарослая і 2 дзіцячыя. А потым у Геніуш, якая ўжо была мамай і аўтаркай глюкозы, з'явіцца яшчэ адна мянушка – бабуля. Так Геніуш будуць называць самыя смелыя беларусы і беларускі нацыянальна свядомыя, для якіх Зэльва зробіцца месцам паломніцтваў, якія будуць ездзіць да яе з горадні, з Менску, літаратары, археолагі, гісторыкі. Калі Ларыса Геніуш памрэ ў 83-м годзе, за яе труной, яе будуць несці на руках на могілкі, а за труной будзе неспынная працэсія, што абсалютна неймаверна выглядае для савецкай Беларусі. З іншага боку, скептыкі дадалі б, што на кожнага адданага прыхільніка Ларысы Геніуш, свядомага беларуса, быў адзін, а можа быць і 2 чалавекі з спецслужбаў, якіх таксама цэлы рой туды налецела. Але не гэтымі словамі хацелася б скончыць. У мінулым годзе тут ва Вроцлаве на 29 кастрычніка, у сумную дату чорнай ночы нашай культуры, ночы расстраляных паэтаў, я чытаў верш Геніуш. Я хачу зрабіць гэта яшчэ раз. Для позняй Геніуш ёсць здымак. Яна і Янка Геніуш, яе муж, у Белавежскай пушчы, побач з вялікай статуей зубра. Я думаю, што я не буду тлумачыць метафор, проста прачытаю вам тэрапеўтычны, як усё найлепшае у Геніуш верш Зубры. 415. Непрыгожыя, барадатыя, з нетраў пушчы ідуць зубры, на плячох вехі, грывы кудлатыя і цяжкія несуць гарбы. То палягуць, то зноў падымуцца, растрывожыўшы трэскам глуш. Ногі моцныя аж пружыняцца пад цяжарам магутных туш. Сваёй пушчаю крочаць стройныя, цёмна-бурыя, як дымы, неабласканыя, неасвоеныя, першабытныя, так як мы, без хлусні, без лісінага нораву, у цеснай дружбе свая сям'я, вытрывалая, непакорная, да такіх належыць зямля. Усе прыходзілі, усе іх нішчылі, ад чужынца добра не пачуць, а яны грамадой нялічанай страпянуцца і зноў жывуць. Адна пушча зямляе маткаю, мора жытняе без граніц. Мы адною жывём чаляткаю, з адных сілаў бярэм крыніц. Усё гляджу на сям'ю зубрыную, з вадапою ў гушчар брыдуць, і здаецца, цяжкой хвілінаю будзем жыць, бо яны жывуць. Калі пушча цвіце пралескамі, плешча сонца вясною з гары, беларускія, белавескія з новай сілай равуць зубры. Дзякуй.
і запрашаю сябры, сяброўкі, калегі, калежанкі задаваць пытанне. Я шмат чаго не паспеў распавесці. Думаю, што адказваючы, шмат чаго яшчэ удасца прамовіць. Калі ласка. Вітаю яшчэ раз. Дзякуй за выступ, па-першае. У мяне два пытанні. Першае такое простае і практычнае. А ці ёсць магчымасць вось гэтую анталогію набыць, па-першае? І па-другое, яна, я так разумею, па-польску і па-беларуску, так? Анталогія менавіта, так. Так, я думаю, што трэба звязацца. Вот на наступны раз на лекцыю запрашу прадстаўнікоў калегіум Еўропы ўсходняй. Гэта выдаўцы. Магчыма, у іх яшчэ нешта ёсць на складах, як часам бывае у выдаўцоў. Увогуле вельмі некепская гэтая серыя. Яна выходзіла ў нулевых гадах, напрыканцы нулевых, на пачатку дзесятых. У гэтай серыі выходзіл Владзімір Арлоў і Алесь Разанаў, выходзіла анталогія маладой беларускай паэзіі. А вось гэта як бы ад Міколы Гусоўскага да нашых дзён, 600 грунтоўных старонак. Лявон Баршчэўскі быў укладальнік з беларускага боку, а Адам Паморскі з польскага. І ён жа аўтар большасці найлепшых перакладаў тут. Вельмі раю паспрабаваць. Дзякуй. А зараз... У іх ёсць сайт калегіума Еўропы ўсходняй, можна напісаць, і кнігарня электронная пры ім. Я калісьці пісаў наконт іншай кнігі і, на жаль, праз імейл не адказалі. Заваблю 7-га на наступнай лекцыі прадстаўніка, зможаце яго за грудкі ўзяць. Там проста серыя ў іх таксама выдавалася, гарадзенская бібліятэка. Так. Вось, я там таксама шукаў штосьці, не атрымалася, на жаль. Другое пытанне наконт ужо лёсу. Яно такое, трошку з умоўным ладам. Вы сказалі на пачатку, што па сутнасці Янка увёў Ларысу вось у гэты інтэлігентны свет, і дзякуючы яму, пэўна, яе ведаем, да? Бо калі б яна засталася на Вакавышчыне, то, можа быць, і не даведаліся мы пра такую паэтку. Вось. Але я яшчэ, вось, калі чытаючы споведь «Птушкі без гнёздаў» ці ўспаміны наўпрост, я чуў, вось, калі яна хацела з'ехаць з Прагі на захад, яна думала, і калі не атрымалася, і калі іх затрымалі, яе была такая злосць, пэўна, на Янку. І вось вы сказалі, што яна там больш, пэўна, жартавала, але я, шчыра кажучы, гэтага не адчуў. Таму я больш адчуў вось нейкую злобу, крыўду. І я вось зараз падумаў, што але ж самы моцны этап, як вы таксама сказалі, паэтычны, у яе быў якраз у лагерах. І тут атрымалася так, што ізноў жа, дзякуючы Янке, мы ведаем пра вялікую незламаную Ларысу Геніуш, а можа быць, калі б яна паехала на захад, гэта была бы проста паэтка свайго часу і не больш. Бачыце, я не ведаю, як адказваць. Гэта такое не пытанне, а выказванне ў вас сімпатычнае атрымалася. Я б не верыў, як сказаць, вот не трэба, відаць, ставіцца да споведзі Геніуш ва ўсім як пра дакладны дакумент. Часам памяць з людзьмі робіць, выкідвае дзіўныя фокусы. Вот цікава чытаць Геніуш адначасова з каментарамі даследчыцы Лены Глагоўскай, якая часам кажа, што калі Ларыса Антонаўна закручвае ўжо моцна эмацыйную гайку, каментатарка дадае, што магло быць крышачку інакш.
Па-за тым, дачыненне геніюшаў трэба відаць па справах, а не па словах, часам абражаных ацэньваць. Это была каласальная ўзаемная падтрымка, гэта было каласальнае паразуменне, самаахвярнасць. Яна магла палаіваць свайго сацыяліста, але што-небудзь апошняе ў лагеры аддавала і абменьвала, каб раздабыць крышачку курыва для любага мужа. І гэта не з мэтай нашкодзіць, як Мінздрав папярэджвае, безумоўна. Яна ўладкоўвалася такое турэмнае валантэрства, мыць бялізну вязням, каб праз гэта нейкім чынам дапамагчы Янку даведацца пра яго, ці прынамсі пабачыць, можа быць, ягоныя нейкія брудныя рэчы, упэўніцца, што ён тут блізка. Гэта дух часам займае чытаць гэтыя рэчы. Безумоўна, ён быў вялікім трамплінам для яе у плане інтэлектуалізму, у плане беларускіх каардынат. Але зразумела і тое, што яна моцна яго абагнала на пэўным этапе. Што не перашкаджала ім. Зразумела, ёй маніпулявалі следчыя, напрыклад. І карта мужа заўсёды была такой моцнай цынічнай картай. Перыядычна ёй расказвалі розныя, проста падчас допытаў, розныя гісторыі пра тое ж, як ён вольна паводзіўся з іншымі, напрыклад, жанчынамі. У Слоніме, калі яго мабілізавалі з Прагі бліжэй да фронту, і ён туды без яе ездзіў. Геніюш вельмі годна адказвала і заўсёды бараніла яго. У такіх выпадках яна разумела, што гэта толькі карта, якая цынічна разыгрываецца. Яшчэ адна рэч, пра якую мы не паспелі пагаварыць, а можа быць і варта было менавіта тут у сценах Вроцлава, найбольш датклівая тэма, калі геніюшы трапілі ў рукі саветам, разлучаная сям'я. Цудоўны хлопчык, які рос і выхоўваўся беларускім патрыётам у Празе, застаўся пры жывых бацьках сіратою фактычна ў 12 гадоў. Дык вось, праз кума яго пераправілі ў Польшчу, і найбольш маладыя трагічныя гады Юрка Геніюш правёў менавіта ва Вроцлаве. Тут ён вучыўся. Тут ён нейкі час жыў з сёстрамі Ларысы Геніюш, якія вярнуліся пасля высылкі. Тут з ім шмат трагічных рэчаў здарылася. Беспрытульніцтва, хуліганка, турма, алкаголь, але разам з тым і шмат вельмі важных рэчаў. Ён застаўся верны найважнейшым для сваіх бацькоў рэчам. Ён стаў медыкам, як бацька, і ён стаў беларускім літаратарам, як маці. Калі яны вярнуліся ў Зэльву, ён перабраўся з Вроцлава ў Беласток, каб быць на максімальна блізкай з магчымых адлегласці да сваіх бацькоў, хоць ім вельмі рэдка дазвалялі бачыцца. Калі Ларысу Геніюш выпусцілі ў Беласток да сына, не выпусцілі мужа, пакінулі ў закладніках, так бы мовіць, тэма, якую можна капаць і шмат цікавага знайсці.
На Падляшшы на Беласточчыне выйшла сімпатычная кніга «Маці і сын». Творы Ларысы Геніюш і Юркі Геніюша пад адной вокладкай. Ён таксама быў беларускім паэтам і празаікам. Ён пражыў вельмі кароткае трагічнае жыццё, загінуў пры тьмяных, невысветленых акалічнасцях, ненадоўга перажыў маці у 85-м годзе. Калегі, пане дэкане. Ну, ось, дякую вам за такі цікаві розповідання про Геніуш. І, звісно, але ось, ну, такі думки ёсць, што такіх ось людзей, як Геніуш, рэальна, яна і паэтка, але яна як мужны такі змагар, чалавек, ось. І такіх людзей вельмі не шмат, так, ось. І зноў жа мы ў сучаснасць паглядзім, там і ось ёсць і героі, якіх мы ведаем. Ось на ваш погляд, ось, што давала гэтыя эмоцыі, ці гены, ці гэта ось такое выхаванне, бо такая, ну, упартасць, яна не ішла на кампрамісы, ну, той жа Максім Танк, ось пра якога мы казалі, ну, ён шмат добра зрабіў, але яны ішлі на кампрамісы. І зараз мы бачым, што ёсць людзі, якія ідуць на кампрамісы, і гэта нармальна, але ёсць вось такія мужныя людзі, якія на гэты кампрамісы не ідуць. Ось адкуль гэта? Бо гэта вельмі рэдкая з'ява, на мой погляд. Дзякую. Мы далёка па-за літаратуру выходзім. Думаю, што сям'я, характар, выхаванне і не ў апошнюю, у выпадку з Геніюш, не ў апошнюю чаргу рэлігія. Хрысціянства для яе, вера было вельмі моцнай такой воссю, адной з найважнейшых координат. А другое, як бы я б тут сказал, ад супраціўнага. Чым горай, тым яна больш наструньвалася і самамабілізоўвалася. Яна адчувала нейкую творчую, чалавечую абавязак падтрымаць Беларусь. Беларусь. Вот не было абстракцыі для яе, пры тым, што яна ніколі не мела прыналежнасці да шчаслівай, добрай дзяржавы. Ну, хто з нас мае вельмі таксама актуальны для нас прыклад быць беларускай патрыоткай і любіць Беларусь насуперак, здавалася б, аб'ектыўным абставінам, якія гэтаму не спрыяюць. Але таксама думаць пра канкрэтных людзей, як той класік пісаў, мы нясем адказнасць за тых, каго прыручылі, так? Ну, я не паспеў закрануць тэзіс, зразумела, Геніюш і сённяшняя Беларусь, да, як дзве рэчы несумесныя. Выданне Міхасём Скоблам, падрыхтаванае ў 2000 годзе, якое прызнанае экстрэмісцкай літаратурай. Улада як бы тое, што не дарабіла сталіншчына, тое Лукашенко працягвае воеваць з Геніюш. Прычым заўважце, калі нават дзякуючы Максіму Танку, Караткевічу і іншым, нават у савецкай Беларусі, якой яна не была, месца для Геніюш знаходзілася. Знаходзілася месца для сустрэчаў у школах і бібліятэках. Знайшлося месца для 4, канешне, моцна кастрыраваных, страшна цэнзураваных, але кніг, якія пры жыцці выходзілі. Поўная, татальная забарона Геніюш у сённяшняй Беларусі. Я думаю, што стаўленне да Геніюш добры маркер, наколькі беларуская Беларусь і наколькі цывілізаваная Беларусь.
сённяшняе апынаецца ў пройгрышы нават у параўнанні з той. Można, tak? Ja chciałam zapytać... Так, Надя, калі ласка. Dziękuję. Ja chciałam zapytać właśnie o recepcję. Aha, ja mogę mówić po białorusku? Tylko wiadomo, z ошибками. Jak wam komfortnie? Ja chciałam zapytać... A mogłoby z mikrofonu, bo ja mam donośny głos. Ja naprawdę nie muszę mieć mikrofonu. Nie, spadaryня Надія. W transляцію інакш не залітає питання. Ja chciałam dowiedzieć się, jaka jest recepcja Larysy Geniusz i co my wiemy na ten temat. Na przykład Rosjanie czy coś wiedzą, czy Ukraińcy wiedzą, gdzie ona była wydawana, bo ja nie wiem nic na ten temat i jakby mnie to wielmi ciekawi, czy jak to jest, czy ona znana jest tylko tym, co kochają poezję białoruską, czy gdzieś to inni, którzy kochają białoruską poezję, w ogóle ludzie, którzy poezję kochają, czytali na przykład jej wierszy, czy coś wiemy na ten temat? Ларису Геніюш ведаюць у краінах і месцах, з якімі яна была звязаная. Не выпадкова, што мемуары яе выдадзены ў Чехіі па-чэшску. Ну і Чеслаў Сенюх, пра якога можна асобную лекцыю прачытаць, руплівец, паляк, але таксама і беларус, які ўсё жыццё перакладаў беларускую літаратуру на польскую. Вось ён зрабіў версію польскую «Птакі без гнязд». Па-польску, напрыклад, паэзія Геніюш існуе ў лічаных колькасць вершаў. 5 вершаў, якія пераклаў Адам Поморскі, на сёння найлепшае даступнае палякам. Геніюш я спецыяльна не паленаваўся паглядзець, што ў Польшчы выходзіла з анталогіі ў беларускай паэзіі. Падрабязней пра гэта 7 кастрычніка пагаворым. І што туды трапіла Геніюш? У аўтарытэтнай анталогіі беларускай паэзіі ў бібліятэцы нарадовай ніводнага тэксту, відаць, нельга яшчэ было за пэрэлаўскіх часоў. Як і Наталя Арсеньева, ніводнага верша туды не трапіла. Так што можна пачынаць амаль з нуля. Дзеліцца, чым мы з вамі і займаемся зараз. Давайте, может быть, апошняе сёння пытанне, а далей у кулуарах дыскутуем. Дякую за выступ і прэзентацыю. Такое пытанне, вось вы казалі, калі Ларыса шукала спосабы неяк даведацца пра лёс, ну і ўвогуле стан мужа ўжо ў лагерах. Цікава, ці ёсць інфармацыя, якія ўмовы былі, у якіх умовах жылі, і ну вось на гэты тэмат. Ну, пра гэта чытаць у апошніх раздзелах «Птушак без гнёзд» ці «Споведзі» у мемуарах. Ёсць тут пра лагерныя вагоны гулагаўскія і варанкі, пра умовы ўтрымання ў турмах, на перасылках і ў лагерах. Ёсць тут трапныя параўнанні нямецкіх канцлагераў і сталінскай сістэмы павольнага знішчэння людзей, дзе не было газавых камер, але было максімальнае выкарыстанне клімату, расійскай поўначы, якая маразамі знішчала людзей. Я бессільны гэта ускарачэнне Раскажу пра адну чэкісцкую забаву. Называецца «Каранацыя». Што гэта такое? Паставіць вязня
найчасцей украінкі на вачах геніюш пад гэта траплялі, і практыкавацца як Вільгельм Тель у трапнай стрэльбе, адстрэльваючы німб навокал галавы. Людзі падчас такой каранацыі сівелі і вар'яцелі. Адзін штрышок, больш не буду, каб спакайней спаць. Але пра гэта апошнія каля сотні сторонак мемуару. Але іншы полюс – гэта мужнасць і вера людзей, якія засталіся з сабою і адолелі гэта, дазволілі не зламацца і захаваць вернасць сабе ў самых важных рэчах. Гэта таксама глыбока ўражвае, як і ў сённяшніх беларусах, калі мы часам здзіўляемся мужнасцю і незломнасцю сённяшніх герояў. Давайте апошнюю хвіліну прысутнасці тут на сцэне я выкарыстаю так. Хай гэта будзе эмацыйнае падсумаванне пра геніюш і адначасова анатацыя наступнай нашай сустрэчы. Я вам прачытаю некалькі строфаў, напісаных у 2005 годзе у Зэльве напярэдадні дня нараджэння Ларысы Геніюш Владзімірам Некляевым. Верш «Калі пісаць, калі пісаць». На вуліцы царкоўнай пасяліцца, напроць царквы, каб блізка памаліцца, хоць Бог паўсюль, а дзе яго няма, царква не дапаможа. Там турма. Там чорная на белым варкута, кругоў гулагу драцяная повесь, снягоў, вечна немая мерзлата, цвіком на ёй надрапаная споведь. Там, над зямным, небесны храм паўстаў гатычным кіпарысавым абрысам, а ў ім не служка Божы спавядаў, а сам Господь пакутніцу Ларысу. Ты даў мне, Божа, волю і турму, я прыняла, і ўсё прыму, што будзе. Яна казала аднаму яму, каб праз яго хоць нешта ўчулі людзі. Хай снеськ, хай свет людскі сам ад сябе аглух, няхай ніхто нікога ўжо не чуе. А Бог пачуў і пасцяліў ёй пух на тых аблоках, дзе яна начуе. Хай спіць і сніць сябе царквой і зэльваю, што патанае ў бэзе, і чорную на белым варкутой з чырвонымі пісьмёнамі на снезе. Хай спіць, як немагчыма жыць. Яна жыла, і Бог па ёй заплакаў. На тых нябёсах, дзе яна ляжыць, крыж, воблакі чапляючы, надрапаў. Калі пісаць, дык толькі так пісаць, як бліскавіцу доўжыць бліскавіцай, як з вены ў вену кроў пераліваць. Пісаць, як спавядацца і маліцца. Дзякуй. Сёмага кастрычніка размаўляем пра сучасную беларускую паэзію.